Кніга прарока Езекіеля, раздзел 46. Вось што кажа Господ Бог. Брама ўнутранага панадворка, звернутая на ўсход, будзе замкнутая 6 дзён тыдня, у якія працуюць, а ў дзень суботні будзе адкрытая. Але і ў дзень маладзіка павінна быць адкрытая. І валадар павінен прыйсці звонку праз прысенкі брамы і стаць каля вушака брамы, і святары мусяць скласці яго цэласпалення і яго ахвяры прымірэння. І ён сам павінен маліцца на парозе брамы і выйсці. Брама ж павінна быць не замкнутая аж да вечара. І народ зямлі павінен у прысенках брамы гэтае пакланяцца Господу ў дні суботы і ў час маладзіка. Ахвяру ж цэласпалення гэтую валадар хай складае для Господа. У дзень суботы 6 ягнят без заганы і 1 барана без заганы. І ахвяру з ежы з 1 эфы на барана, а ахвяру з ежы на авечку, колькі дасць рука яго, і гін алею на кожную эфу. А на дзень маладзіка мае гэта быць 1 маладое цяля са статка, без заганы, і 6 авечак і 1 баран, усе без заганы. І 1 эфу на маладое цяля, таксама 1 эфу на барана мусіць ён ускласці як ахвяру з ежы, а на авечак колькі дасць рука яго, і 1 гін алею на кожную эфу. І калі жадае прыйсці валадар, павінен ён увайсці праз прысенкі брамы і выйсці зноў той жа самай дарогай. І калі народ зямлі ў час урачыстасці з'яўляецца перад Господам, то той, хто ўваходзіць праз паўночную браму, каб пакланіцца, мусіць выйсці праз паўднёвую браму, а хто ўваходзіць праз паўднёвую браму, мусіць выйсці праз паўночную браму. Ніхто не павінен вяртацца той жа самай брамай, праз якую ўвайшоў, але мусіць выйсці праз супрацьлеглую. А валадар мусіць быць пасярод іх. Калі яны прыходзяць, мусіць і ён прыйсці, а калі ідуць, мусіць і ён ісці. І ў час святаў і ўрачыстасцей хай будзе ахвяра з ежы на эфу з маладога цяляці і на эфу з барана. А на кожную з авечак хай будзе ахвяра з ежы, колькі дасць рука яго, і гін алею на кожную эфу. А калі валадар учыніць добраахвотную ахвяру цэласпалення ці добраахвотную ахвяру прымірэння для Господа, то хай адкрыюць яму браму, якая выходзіць на ўсход, і хай складзе ён сваё цэласпаленне і свае ахвяры прымірэння так, як гэта звычайна робіць у суботу. І хай выйдзе, ды хай замкнуць браму па яго адыходзе. І кожны дзень ты мусіш для Господа ахвяраваць 1гадовае ягня без заганы як цэласпаленне. Мусіш яго прыносіць кожную раніцу. І як ахвяру з ежы павінен ты, акрамя таго, кожную раніцу складаць 1/6 эфы і 1/3 гіна алею, каб акрапіць найчысцейшую муку. Ахвяра з ежы для Господа хай будзе заўсёды законнай і вечнай. Трэба кожную раніцу складаць авечку і ахвяру з ежы, і алей як ахвяру вечную. Гэта кажа Господ Бог. Калі валадар хоча штосьці падараваць аднаму са сваіх сыноў са сваёй спадчыны, то павінна гэта належаць яго сынам. І мае яно быць іх спадчыннай уласнасцю. Калі ж ён хоча штосьці завяшчаць са сваёй уласнасці аднаму з паслухачоў сваіх, то мусіць гэта належаць яму аж да года яго вызвалення і мае вярнуцца да валадара. Толькі тая ўласнасць, што ён дасць сваім сынам, мае ім належаць. І валадару нельга забраць нічога з уласнасці народа, абдзіраючы яго гвалтам з яго ўласнасці, але са сваёй уласнасці можа ён даць спадчыну сваім сынам, каб ніхто з майго народа не быў пазбаўлены сваёй уласнасці. І правёў ён мяне праз уваход, што быў з боку брамы ў святыя пакоі, прызначаныя святарам, што былі на паўночным баку. І там было месца ў самым далёкім рагу з заходняга боку. І сказаў ён мне: гэта месца, дзе святары будуць гатаваць ахвяры за злачынства і за грэх, дзе будуць пячы ахвяру з ежы, каб не мусілі іх выносіць на знешні панадворак, асвячаючы гэтым народ. І завёў ён мяне на знешні панадворак і абвёў мяне каля 4 рагоў панадворка. І вось у кожным рагу панадворка былі малыя панадворкі. У 4 рагах панадворка былі закрытыя малыя панадворкі, даўжынёю ў 40 локцяў і шырынёю ў 30 локцяў. Усе 4 мелі той жа самы памер. І кругом стаяў мур, які агібаў 4 малыя панадворкі. І пад мурамі вакол былі размешчаны вогнішчы.
І сказаў ён мне: гэта дамы на гатаванне, дзе паслугачы дома Господа маюць варыць ахвяры народа.